Да удзелу ў семінары былі запрошаны кіраўнікі буйных гандлёвых арганізацый прадпрыемстваў вытворцаў, пастаўшчыкі прадукцыі. Неабходнасць правядзення сустрэчы прадыктавана тым, што ў Беларусі працуе дактрына нацыянальнай бяспекі, і адной з яе складаючых з'яўляецца індыкатар харчовай бяспекі. Доля імпарту ў гэтай катэгорыі не павінна перавышаць 15%. На сёння ў цэлым па краіне ўжо ідзе значнае перавышэнне – 22,5%. Брэсцкая вобласць за мінулы год закупіла імпартных тавараў на суму ў $497 мільёнаў і займае па гэтай складаючай трэцяе месца ў рэспубліцы. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю Беларусі распрацавала рэкамендацыі па выхаду са становішча, каб у 2020 годзе арганізаваць работу па дасягненні мэтавых параметраў харчовай бяспекі. Придерживаться уровня доли импорта не более 20%. Второе. Размещать товары отечественного производства на полках торговых и местах в торговых организациях, визуально доступных и приоритетных для покупателя. Третье. Придерживаться уровня торговых надбавок на социально значимые товары. Мы просили всех придерживаться установленного параметра базовой инфляции, который равен 4% на 2020 год. И формирование цен на внутреннем рынке должно быть идентично формированию цен на внешних рынках. Прагучалі і іншыя парады прадстаўнікам буйных гандлёвых арганізацый, прадпрыемстваў, вытворцаў, пастаўшчыкам прадукцыі. Для Брэсцкай вобласці ў цэлым рэкамендавана знизить долю импортной продукции на $16 миллионов. Здесь предстоит работать как обеспечение конкурентоспособности производимой продукции нашими производителями, так и соблюдение со стороны торговли определенных мер по насыщению полок наших магазинов еще больше, чтобы было еще больше присутствовали товары здесь на производстве. Брэст стаў першым месцам, дзе прайшла такая нарада. Падобныя семінары пройдуць і ў іншых рэгіёнах Беларусі. Юрый Петлюр, Сергей Матвейчук, тэлерадыёкампанія «Брэст».